Європа рихтувалася до війни. Модная теория социального дарвинизма, что вымагала от каждой нации доказывать свое першинство, являлась выдатным инструментом имперской политики европейских держав. Тому у непозбежности худкой войны никто не сумнявался. Ее невольной удельницей и ахвярой наканавана было стать и нашей батьковщиной. Европа на початку 20-го стагоддзя была поделенная на два ворожие лагеры. Первый – Антанта, утварая Великобритания, Франция и Российская империя. Супрацьстаяў им союз державаў на чале с Германией и Австро-Венгрией. 28 червня 1914 года у боснийском Сараево были забиты австрийский эрцгерцог Франц Фердинанд и ягоная жонка. Гэтыя падзеі сталі фармальнай зачэпкай для пачатку першай сусветнай вайны. Улетку 1915 года Германія распачала вялікае наступленне на Расейскую імперыю, а значыць і на Беларусь. Хутка былі занятыя Варшава і Вільня, неўзабаве Берасці, Гародня і Ліда. У выніку жорсткіх баёў расейскае войска здолела спыніць далейшае наступленне немцаў. Война принесла Беларуси велизарные страты. Достатково сказать, что у вынику тактики выпаленной земли, якую выкарыстовывали расейцы, а так само у вынику боевых деяний, и, может быть, найперш у вынику примусового переселения белорусского населения на усход, в глубинные российские губернии, жыхарства Беларусі катастрафічна скарацілася. У віленскай губерні на 22%, у гарадзенскай на 44%, у віленскай губерні на 22%, на Берасцейшчыне на 44%, а на гарадзеншчыне больш, чым на полову. На усход царские улады отправляли найперш православное белорусское насельничество и интеллигенцию. Таким чином створались сприяльные умовы для полонизации краю. У кастрычніку 1915 года фронт усталяваўся па лініі Двінск, Браслаў, Паставы, Смаргонь, Баранавіч і Пінск. На працягу наступных 2,5 гадоў ён застанецца амаль нязменным. Так заходняя Беларусь апынулася пад акупацыяй нямецкіх войскаў. Праводзіліся реквізіцыі і прымусовыя працы. Усялякая палітычная дзейнасць забаранялася. Аднак нямецкая адміністрацыя дала дазвол на культурнае жыццё і выданне газет на роднай мове. І нават болей. Нямецкія ўлады ўвялі ў пачатковых школах абавязковае выкладанне на роднай беларускай мове, аднак толькі на аснове лацінскага алфавіта. Каб вырашыць праблему недахопу настаўнікаў, у Свіслачы была нават адчыненая настаўніцкая семінарыя. Парадокс заключаецца ў тым, што такіх шырокіх нацыянальных правоў беларусы не мелі падчас жыцця ў Расейскай імперыі, атрымалі ад акупацыйных уладаў. І вельмі важны такі аспект, на каторы часта не звяртаюць увагу. Под немецкой оккупацией на той территории Беларуси, которая была занята немецкими войсками, функционировало около 300 белорусских школ. Это основа основ. Там деток учили по-белоруску. И они воспринимали белорусскую мову как натуральную, как свою. И потом с этим и шли в житё. Нигде, позднее, не было так сприяльно в Беларуси, именно для белорусского школьництва. Поравнайте сегодняшнюю ситуацию. Вот школьництво белорусское знищается, потому что этим самым чином подрываются основы існавання народа. А это у нас было в часы Первой Световой войны.
И патриоты Беларуси не могли не скорыстаться с такой ситуацией. Центром национальной культуры становится старожитная Вильня. Еще в листопаде 1915 года тут отчинилась первая белорусская публичная школа. А уже у Снежни распочали свою працу наставницкие курсы, где выкладал Иван Луцкевич. У Вильни дейничал белорусский комитет допомоги ахвярам войны, які отшоливали с початку Вацлав Івановскі, а с приходом немцев Антон Луцкевич. Менавіта ён згуртаваў вакол сябе амаль усіх беларускіх дзеячаў, што засталіся ў Вільні. З лютага 1916 да канца 1918 гадоў у Вільні выходзіла беларуская газета «Гоман» пад рэдакцыяй Вацлава Ластоўскага. Таксама дзейнічаў беларускі клуб, у межах якога Францішак Аляхновіч арганізаваў аматарскі тэатр. У 1916 годзе, калі немцы адчулі, што в этой вайне наўрад ці ўжо выйграюць, яны пачалі заігрываць з нацыянальнымі рухамі. Была прыватнасці абвешчана ідэя польскай дзяржавы пад патранатам двух імператараў, германскага і аўстрыйскага. Калі вот забярэм у Расіі землі польскія, мы створым польскую дзяржаву. У адказ там расійскі цар у загадзе напісаў, што мы створым польскую дзяржаву з земляў польскіх, адабраных у немцаў і аўстрыякаў. Гэта пачаліся такія нямецкія заігрыванні з іншымі нацыянальнымі рухамі. Не выпадкова, што і літовіцкая дзяржаўнасць была абвешчана ва ўмовах нямецкай акупацыі, не выпадкова, што і беларуская дзяржаўнасць была ва ўмовах нямецкай акупацыі. Другим центром национального руху, але уже по другий бок линии фронту, становится Менск. Царские улады не дозволяли ни выдания белорусских газетов, ни створения национальных организаций. Одиное, что было ухвалено, открытие у 1915 года в Менску белорусского товариства допомоги потерпелым от войны. Менавіта вакол яго и гуртовалася национальная интеллигенция. Третьего соковика 1918 года у Берасти без уделу представников Белоруссии помеж уже Советской Россией и державами немецкого блоку была подписанная мирная домова. Згодно с ее, заходняя частка Белоруссии заставалась под немецкой оккупацией. Вот это подея, подея трагичная для всего человечества. Первая святовая война на Беларуси, не только на Беларуси, она мусит оцениваться в таких двух плоскостях. И как негативная з'ява, и как позитивная з'ява. Наступство принесло позитивное. Нельзя так говорить, что война – это позитивная з'ява. Дренно, что это война, это не годы, это мобилизация. В Беларуси это вынищение территории, вынищение майонтку и жыхароў в выніку военных деяний. Это, знов же, страты человечие. Это эвакуация, примусовая эвакуация. Мои дед и бабы в молодости были вывезены из Подгородни аж в Саратовскую губернию. Потом, через несколько годов после закончения войны, самотугом добирались до хаты. И другий аспект. Эта война привела до обуджения больше десятка народов у Центрально-Восходней Европы. До махчимости збудаваць уласна нацыянальнае жыццё, да магчымасці стварэння уласных нацыянальных дзяржаў. Першая сусветная вайна стала новай вялікай трагедыяй для нашага народа. Ахвярамі баявых дзеянняў сталі каля мільёна чалавек. Яшчэ каля 2 мільёнаў ператварыліся ў бежанцаў. Многія з іх так і не вярнуліся на радзіму. Выниками войны для Беларуси стали демографичные страты, спустошенный край, спаленные вёски и разорванная на две частки краина. Война несла велизарные страты и несчастье. Але разом с тем она створала новую геополитичную ситуацию, у якой поневоленные народы империи отримливали
шанец на вызволение и створение своих национальных держав.